Беларусы посадили бульбу и пачалі цешыцца дачному сезону. Але не все. Обстановка вокруг Беларуси буквально обязывает держать в рабочем состоянии весь свой арсенал, в составе которого, как известно, теперь и ядерное оружие. Нехта рыхтуецца да ночы музея ў выходныя або да шашлыкоў, вадзічцы на возеры, бо надвор'е огонь. А нехта... Мы готовимся к нападению западной коалиции. Нехта вітае лето, а нехта... Привет тем, кто до сих пор не верил, что в Беларуси есть ядерка и орешник. Апошнія тыдні Лукашенко і яго прапагандысты нібыта сарваліся з ланцугоў. З кожнага праса ў краіне палохаюць вайной, нібыта забыліся, што яна ідзе побач ужо даўно і што яны самі прыклалі руку да яе пачатку. Эта война продлится, Володя, ну максимум 3-4 дня. Там некому будет против нас воевать. 3-4 дні зацягнуліся на 4 з нечым гады, якія Украіна адважна бароніцца ад расійскай арміі і прымкнулага да іх Лукашэнкі, які ў літаральным сэнсе падносіць расійскай арміі патроны. Пасля пачатку вайны прадпрыемствы, якія ўваходзяць у структуру ваенна-прамысловага камітэту Беларусі, атрымалі новыя заказы і значна павялічылі выпускі прадукцыі. Паводле расследавання Белпол у 2023 годзе рост склаў больш за 38%, а ў 2024 амаль 50%. Мы единственная страна, которая поддерживает россиян в этой борьбе. Але распаліўшы найбуйнейшы ў гісторыі пасляваеннай Еўропы канфлікт, Путін і Лукашенко апынуліся ў тупіку. Увесь свет убачыў, што моц расійскай арміі – ілюзія. Уладу ахапіла мілітарысцкая ліхаманка. Нон-стоп яны кажуць пра падрыхтоўку да вайны і палохаюць агрэсіі. У пачатку года праходзіла маштабная раптоўная праверка баявой гатоўнасці ўзброеных сіл Беларусі, уключна з праверкай тэхнікі, асабовага складу. Как правило, ревизии подвергаются все боевые элементы. 11 траўня Лукашенко правёў нараду ў пытаннях дзяржаўных праграм узбраення і дзяржаўнай абароннай замовы. Без фундаментального оружия, которым должен владеть солдат, мы никакую войну не выиграем. 17 красавіка Лукашенко падпісаў указ нумар 132 о прызыве афіцэраў запасу на вайсковую службу. Прызвана 5 тысяч грамадзян запасу. Падчас нядаўнай паездкі ў Чарнобыльскую зону Лукашенко паўтараў: нам надо мобилизовываться сейчас, чтобы пережить это сложное время. Мобилизация должна быть дисциплина. Лукашенко загадаў узброіць супрацоўнікаў Міністэрства надзвычайных сітуацыяў, ляснічых, паляўнічых, рыбакоў, інспектараў аховы жывёльнага і расліннага свету, паставіў задачу стварыць народнае апалчэнне. Школьнікі не змогуць перайсці ў выпускную клясу, калі адмовяцца ад навучальна-палявых збораў. А зараз яшчэ и ядерная сброя. Наша ядерная триада, как и прежде, должна служить надежным гарантом суверенитета союзного государства России и Беларуси. Нечакана адбыліся сумесныя беларуска-расійскія вучэнні па сімуляцыі прымянення ядернай зброі. Улады наперабой запэўніваюць, што гэтыя вучэнні плановые. Совместная тренировка белорусских и российских военных – это плановое мероприятие подготовки в рамках союзного государства. Не зусім так. У России падобнага кшталту вучэнні звычайна праводзяцца ў кастрычніку. Яны называюцца «Гром» і праходзяць без удзелу Беларусі. Інфармацыя ж пра пазаплановыя вучэнні выклікае ў суседзяў трывогу, бо усе памятаюць, што падобныя сумесна беларускія і расійскія вучэнні на тэрыторыі Беларусі у лютым 22 году закончыліся нападам России на Украину. Але у прапагандыстаў своя реальность. Коллективный Запад и Украина, в частности, мечтает втянуть нашу страну в этот конфликт всеми силами. Навошта Украине уцягваць у вайну яшчэ і Беларусь, калі яна ўжо некалькі год адбіваецца ад расійскай арміі? Украіна акурат усе гэтыя 4 гады перасцерагала Менск, каб такога нападу з боку Беларусі не было, бо тады фронт для Украіны стане даўжэйшым. І навошта з захаду ўцягваць Беларусь у гэтую вайну, калі ён уводзіў санкцыі супраць рэжыму Лукашэнкі за дапамогу расійскай арміі, якая гэтую вайну пачала? Рэальныя прычыны мілітарысцкай гістэрыі Пуціна і Лукашэнкі могуць быць зусім іншыя. У Расіі заўважныя прыкметы знясілення. Запушчаныя украінцамі дроны лётаюць па ўсёй еўрапейскай частцы РФ, як у сябе дома. Вон. Ага. Дымит, блядь. Ебаться. Сбили, походу.
Вайна, якую абсалютная большасць расейцаў падтрымлівала на яе пачатку, завітала ўжо і ў Падмаскоўе. Короче, сначала сюда один дрон влетел, потом второй влетел. Вот похуело все. Вось так выглядае славуты расійскі курорт Туапсе. Когда-нибудь это все закончится. Бедный мой город. Таму Крэмль імкнецца памахаць ядзернай дубінкай, перабіць такія настроі. А беларускую тэрыторыю Расія выкарыстоўвае, каб пужаць захад у сваіх карыслівых мэтах. А для аўдыторыі ўнутры Беларусі падрыхтаваная гісторыя, што на беларусаў вось-вось нападуць. И если на Западе пытаются нагнетать обстановку, с нашей стороны риторика исключительно мирная. Хто на захадзе нагнятае? Гэтага ўжо ніхто не тлумачыць. Як адбываецца нагнятанне? Таксама таямніца. Але Лукашенко ўжо на кані і махае шабляй. Мы никого не должны бояться, пусть боятся нас. Лукашенко тут просто ретранслюе тое, што мае на мэце Пуцін. Апынуўшыся ў сітуацыі, калі ён не надта кантралюе працэсы на тэрыторыі ўласнай краіны, Лукашенко нават прыехаў у ракетную брыгаду ў Асіповічах дзеля дэманстрацыі таго, што ён таксама мае дачыненне да гэтых вучэнняў. У сваіх заявах на палігоне ён рабіў акцэнт на тое, што, маўляў, мы з Пуціным тут разам помахаем ядерной дубиной Заходу. Машина для ядерных боеголовок – тот самый знаменитый «Искандер». Когда-то я об этой машине мечтал, ну а сегодня у нас она не одна. Але аганька ў вачах Лукашэнкі все менш і менш. Да ядернай зброі, нават калі яна і апынецца на тэрыторыі Беларусі, ён не мае дачынення, гэтым усім кіруе і кантралюе яе Расія, што б Лукашенка не казаў, і як бы ён не напружваў скулы. Ён цудоўна разумее, што ніякая Украіна не збіраецца ваяваць з Беларусю. Менавіта таму і выказаў гатоўнасць сустрэцца з Зеленскім. В любой точке Украины и Беларуси я готов с ним встретиться и обсудить проблемы белорусско-украинских отношений. Але не выкрутка. З аднаго боку, Масква распараджаецца Беларусю, як яна пажадае. З іншага, Кіеў лічыць Лукашэнку саўдзельнікам злачынства супраць украінскага народу і патрабуе пакарання. Лукашенко яны лічаць самаабвешчаным лідарам Беларусі. І апошнія дні паказалі, хто для іх прадстаўнік Беларусі. Прадстаўніца. Нещодавно Лукашенко сказав, що президент України та Білорусі вже час їм зустрітись. Цікаво вийшло. Сказав Лукашенко, а приїхала Світлана Тихановська. Ради вас бачити, Світлана. Але Лукашенко не застаўся ў гэтыя дні без увагі. У нядзелю яму патэлефанаваў прэзідэнт Францыі Эммануэль Макрон. І цяпер, сачыце за руками, прапаганда падала гэты звонок вось так. Главы государств обсудили региональные проблемы и взаимоотношения Беларуси и ЕС, Франции в частности. Зусім іншая інтэрпрэтацыя гэтага званка з іншага боку. Макрон перасцярог Лукашэнку, ад якіх хаця спробаў уцягнуць Беларусь у вайну супраць Украіны на баку Расіі, падкрэсліў рызыкі для Беларусі ў такім выпадку. Французскія крыніцы адзначаюць вельмі сур'ёзны і напружаны характар гэтай размовы. У Еўропе Лукашэнку заўважаюць тады, калі ён стварае вялікую праблему, лічыць мой калега Валер Карбалевіч. І задае пытанне, толькі ці засталіся ў Лукашэнкі свабода выбару і поля для манеўру.